Шэраг пазітыўных рэформаў, праведзеных у хакейным клубе «Брэст», вывозіць хакей горада над Бугам на новы ўзровень. Хакей абяцае быць цікавым як для гульцоў, так і аматараў. Зараз брастаўчане гуляюць у экстралізе «Б», але не беспастаўна лічаць, што настаў час узняцца на прыступку вышэй. Хакей, як гульня тактычна-стратэгічная, спачатку нараджаецца ў галаве, а добры і выніковы, на думку галоўнага трэнера, патрабуе новай свядомасці. Поменять философию, чтобы не радовались 1 и 2 победам, нам нужны серии 5-6 побед. И без этих серий, без вкуса побед, чтобы поражения нас злили, они будут. Но чтобы они нас так злили, чтобы мы больше не хотели туда. Хотели выигрывать. На першы лёд гульцы хакейнага клуба «Брэст» выйшлі ў адноўленым складзе. Галоўны трэнер Андрэй Кавалёў мяркуе, што кадравыя змены дазволілі ўмацаваць галкіперскую лінію і лінію атакі. У абароне пакуль пазіцыі грунтоўна не адрозніваюцца ад папярэдняга сезона. Селекцыйны працэс рэч дынамічная. Клуб працягвае прыглядвацца да гульцоў, якія змогуць стаць гарманічнай часткай каманды. Дарэчы, сёлета ўзмацніліся ўдзельнікам чэмпіянатаў свету брамнік Сцяпанам Гарачэўскіх. Аматары памятаюць сейвы Сцяпана ў складаным супрацьстаянні з канадцамі ў 2007. Тады беларускі галкіпер вытрымаў атаку раданачальнікаў хакея 34 разы. Зараз вопытны брамнік пачынае абкатваць брэсцкі лёд. Личный рост всегда имеет место быть, потому что понятно, что команда «Брест» не считается явным фаворитом, где будет легко играть. Команды все одного уровня примерно, и поэтому, чтобы выигрывать матч, нужно каждый день готовить себя к этому. Поэтому рост будет по-любому, хоть как. Расіянін Ілля Балаболкін пачынае з брастаўчанамі ўжо 4-й сезон. Форвард пра пераход у беларускі хакей не шкадуе і адчувае сябе тут даволі утульна. Галоўным аматарам каманды лічыць дырэктара клуба і адзначае пазітыўныя змены. Амбіцыі на бліжэйшы чэмпіянат адпаведныя. Во-первых, задача выйти в плей-офф, наверное, показать то, что Брест как бы из себя, то, что мы можем играть в А и обыгрывать. Вот так. Это первая задача, а вторая, как уже получится, плов не приугадать никак. З 23 ліпеня брэсцкія хакеісты возьмуць удзел у тройцы сяброўскіх выязных матчаў, а традыцыйна ў жніўні майстры шайбы распачнуць змаганні за ганаровы нацыянальны кубак, які з 2013 года названы ў памяць легендарнага беларускага спартоўца. Таксама каманда зараз рыхтуецца да Кубка Салеі. 8 жніўня ХК «Брэст» прыйме жлобінскі «Металург». Гэта будзе першая гульня ў межах турніра, а таксама першы хатні матч для брастаўчан. Аматары чакаюць перамогі. Вераніка Якавец, Сергей Матвейчук, тэлерадыёкампанія «Брэст».